Беларусь адносна невялікая краіна, што аднак не перашкаджае ёй быць багатай на рэгіянальныя адметнасці. Прычым тычыцца гэта як матэрыяльнай культуры, так і нематэрыяльнай, мясцовых традыцый, вуснай народнай творчасці, мовы. Каб падрабязней расказаць пра беларускія гаворкі і ў некаторай ступені паказаць іх сучасны стан, мы запланавалі шэраг экспедыцый у розныя куткі Беларусі. Для нашай другой экспедыцыі ў рамках праекта «Мова» мы абралі Віцебскую вобласць. Беларускі паўночны край вядомы сваімі азёрамі. Менавіта таму гэты рэгіён называюць паазер'ем, а па назве вядомай ракі яшчэ і падзвіннем. У моўным плане гэтая тэрыторыя адносіцца да паўночна-ўсходняга дыялекту з асаблівасцямі, успадкаванымі ад крывічоў і балтаў. Трапіўшы на Віцебшчыну, мы паехалі спачатку на захад, у Глыбоцкі раён, а пасля рушылі на ўсход, к самай мяжы з Расіі, у Лёзнінскі раён. У вёсцы Праходы Глыбоцкага раёна мы пагаварылі з Вандай Баляславаўнай Маншынскай. Нягледзячы на свае 93 гады, інфармантам яна аказалася цудоўным. Гліняная пасуда такая для малака. Ага. Як вы называеце? Жбанкі. Жбанкі, стубункі па-беларуску. А гэты вось стубунок астаўся, даўней жа бралі. А хто рабіў? У кожнай вёсцы былі такія майстры, якія яго делалі. Як у вас называлася ручка касы? Ручка касы, палюх, звалі палюх. А касу пакажаце? Каса ў вас? Ага. Палец? Ага, палюх. Палюх, то так. Палюх. А раней як рабілі? Ага, а раней во такія былі во дужачкі, адна і другая, во гадак во. Спяваць песню, як вы кажаце? Піяць ці пець? Піяць, я цяпер у мяне зоб, дык я не магу. Але піялі. Ой, усякія свадзібныя, а маладзёж наша маладосць была ўся неважная, вайна гэта была. Там не да песень было, адзін страх быў. А так дык піялі ж ужо. На вяселлях усюды, у кожнай вёсцы гармошка была. Чай малыя і старыя ўсе па вуліцах танцуем, п'яюць бабы. Вечарам дзівчаты зберуцца пад хатамі, сідзяць, п'яюць усё. Рабяты, поўная вёска, і дзяцей, і ўсім весела і добра. А як субота, якое нам раздолле тады ўжо. І музыканты іграюць, і мы танцуем, і лётаем, а дошак пройдзець па гарачі. Якое было дзецтва наше. Агучаныя бабуляй Вандай словы «стаўбун», «палюх», «клад», «бахур», «абяртня» ўжываюцца, як правіла, толькі на захадзе Віцебскай вобласці. Што да змен, то замест пазначанага на карце слова «вутак» мы пачулі «селязень». Замест «сушонік» – шырокавядомае слова «падбярозавік». Замест «шумёлы» – «шорхі». Гэта такія званочкі, якія надзявалі на шыю запрэжанаму каню. У вёсцы Яськаўшчына Лёзнінскага раёна мы спачатку трапілі да Алесі Якаўлевіча Дзецкіна, які жыве ў дваіх з сынам і, не маючы ўжо вялікай гаспадаркі, любіць бавіць час за кнігамі. Гаспадарка вялікая у вас была? Да, две коровы, лошадь, ну или конь у нас назывался. Конь называется так, по-человечески. Жывёла с великим чэрвам, там, ти корова, ти конь, ты на якая, як бы вы сказали, требухатая такая? Ти... Да, трябло, ну, во пошла трябло. Заехалі мы ў госці і да Надзіі Паўлавны Вакаравай, былому медработніку, а цяпер бабулі і прабабулі. Курыца, якая куранят адводзіць, як у вас называецца? Хвактуха. Хвактуха. Да. А вось у мяне напісана цыплятніца.
не называть? Матка? Если цыплятница, можно и цыплятница звать. Ну, а так она как вот квакаич, квактуха говорит, надо садить ее на яйца уже, чтобы выводила на куренятах так. А у вас дрова есть? Кальяны складенные у граду, как вы называете? Костер. У костре лежать. Есть у вас костер? Покажите нам. Ну и ось. Ну, во. Ну, костер это ж не вось это. Костер это... Вон тот сложенный, что... хорошо, да. Угу. А вот. Вось тое, что ляжить, это як назвать? Куча? Ну, гора? Не, куча. Куча не сложенная еще. Угу. Ну и там он костер, а что видите, он там лежит. Словы крошні, мыльница, судно, смылянка, сербалины, ялки, якія мы пачулі ад деда Алесі і бабулі Надзі, ўжываюцца, як правіла, толькі на ўсходзе Віцебскай вобласці. Што да змен, то авечак нашы інфарманты падзывалі словамі бэр-бэр-бэр і шута-шута-шута, хоць на карце за гэтай мясцовасцю замацавана чу-чу-чу. Не ведаюць тут цяпер і слова пражэніна ў значэнні верашчака. Замест яго нам назвалі і макалу, і мачалку, і нават падліву. Другая наша экспедыцыя ў рамках праекта «Мова» паказала, што на Віцебшчыне, як і на Міншчыне, адны моўныя асаблівасці захоўваюцца, другія знікаюць. Але для мовы, тым больш дыялектнай, гэта натуральна. Нязменным застаецца хіба адно – прыгожыя ў любую пару года беларускія краявіды.